Алея герояў – памятнае, знакавае месца для кожнага жыхара горада Насожам. Тут сёння сабраліся прадстаўнікі прадпрыемстваў, палітычных партый і моладзь. Вынікам агульнай працы сталі 300 маладых дрэўцаў. Людзі прыходзілі цэлымі сем'ямі, каб унесці свой клад у добрую справу. Приучаем сына к труду, чтобы рос достойным человеком, чтобы любил свой город, школу свою любил. Вот мы со школы 26-й, получается. Делаем город краше, чтобы было красиво. Приятно, когда город красивый, чистый, аккуратный. Приятно выйти погулять с семьей. Нравится город наш очень сильно нам. Абласны суботнік аб'яднаў каля 130 тысяч жыхароў Гомеля. Гараджане наводзілі парадак у дварах і зонах адпачынку, на дзіцячых і спартыўных пляцоўках. Актыўна праводзілася азеляненне. За дзень у горадзе Насожам высаджана больш як 4000 дрэў і кустарнікаў. Очень много сегодня инициатив, которые поступают и из предприятий, из общественных объединений. Молодежь очень активно участвует сегодня в нашем наведении порядка и в проведении областного субботника. И мы видим, что это сегодня объединяет наших людей, объединяет наше общество. И мы вместе продолжаем ту историю, благодаря которой мы сегодня живем в нашей независимой республике Беларусь, в нашем Гомеле. Памятаць і шанаваць гісторыю і разам ствараць будучыню. Кіраўніцтва вобласці сёння працавала над узвядзеннем прыбудовы да базавай школы ў Чонках. Праектна-каштарысная дакументацыя прайшла экспертызу і будаўнікі прыступілі да работ. Зараз тут самы першы этап – вываз грунту і падрыхтоўка котлована. Сроки, конечно, здесь сжатые. Мы приступили к работе практически неделю назад. И тех задач, которые нам поставлены губернатором, нам нужно вести этот объект к началу учебного года, поэтому будем принимать все меры, связанные с организацией процесса строительства, с обеспечением материалами, поставками материалов, с организацией работы на объекте для того, чтобы выполнить поставленную задачу. Новы корпус стане часткай маштабнага навучальнага кампуса. Тут ужо працуюць дзіцячы сад, пачатковая школа і школа мастацтваў. Прыбудова дазволіць стварыць паўнавартаснае адукацыйнае асяроддзе для вучняў сярэдніх класаў. Для Гомельскага раёна гэта знакавы праект. Таму і педагагічны калектыў сёння у авангардзе будаўнічага дэсанту. Весь коллектив всех учреждений в полном составе сегодня здесь, потому что требуется очень много заботы, внимания, очень много работы. И нам предстоит еще лето, поэтому этот субботник такое своеобразное начало. Пусть у нас все получится. Атрыманыя грашовыя сродкі будуць накіраваныя на добрыя мэты. У прыярытэце гістарычная памяць. Значная частка фінансаў пойдзе на рэканструкцыю комплексу Баграцыён у Светлагорскім раёне і аднаўленне сядзібы ў вёсцы Хальч Веткаўскага раёна. Больш як 1 мільён рублёў накіруюць на рамонт радзільнага дома ў Мазыры. Сделаем все необходимые работы и докупим необходимое оборудование. Я думаю, что только в Мозыре проживает 100 тысяч, а в Мозырском районе 135 тысяч. А он работает фактически со своими филиалами на весь Полесский регион. Я думаю, это будет для прекрасной половины человечества прекрасный подарок и соответствующие условия, чтобы нас, белорусов, становилось все больше. Абласны суботнік яшчэ раз даказаў – разам мы сіла. Удзел у добраўпарадкаванні рэгіёна прынялі амаль 260 тысяч чалавек. Агульная сума сабраных сродкаў – амаль 5,5 мільёнаў рублёў. Вікторыя Шахварстава, Ольга Канавалова, Дмітрый Котаў, Уладзіслаў Казлоў, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».